Похвалены Иисус Христос, вітаю вас, Ваша Экселленция. Ведаем, што учора, 28 лістапада, Буцлаўскі фэст быў унесены ў спісак нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці ўсяго чалавецтва ЮНЕСКО. Калі ласка, ці можна некалькі слоў адносна таго, што гэта за падзея і чаму яна так важна для Беларусі і для католікаў? No, my czekali tej nadziei, czekali z nadziei i akurat, no, można już сказать, перед дни Адвента эта надея реализовалась. Адвент – это час надеи. И я вельми с великой радостью воспринял эту известку, чекал этой известки, bo мы уже не первый год подавали эту заявку, как ЮНЕСКО унесла в спис нематериальных каштоўнасцей Буцлаўскі фест. Треба тут najpierw podziękować tak samo Ministerstwu Kultury, trzeba podziękować Ministerstwu Zamieżnych Spraw, trzeba podziękować tak samo takiemu oddziału po sprawach kontaktów z UNESCO. My razem z nimi всіми to robili. Одному касцёлу не ўдалося бы. Буцлаўскі фэст гэта сёння, найперш гэта касцёльная падзея, рэлігійная падзея, аднак ён ужо так разрос, ён так увайшоў ужо ў нашу гісторыю, так развіўся гэты фэст, гэтая падзея, што гэта становіцца агульнабеларускім, нават дзяржаўным. І гэта вельмі добра. І таму гісторыя, скажем, прызнання нематэрыяльнай каштоўнасці Буцлаўскага фэсту, унесення яе як нематэрыяльнай каштоўнасці у спіс ЮНЕСКО, гэта добры прыклад супрацоўніцтва касцёла з дзяржавай. Такое супрацоўніцтва нам патрэбнае. Тут мы адзін аднаму дапамагалі. І гэта вельмі важна для касцёла, бо, ну, можа, такое недобрае слово, але таксама прамоцыя касцёла, рэклама касцёла. Больш людзей будзе ведаць аб гэтым фэсце. Многія ведаюць, але таксама, што ён прызнаны на такім высокім міжнародным узроўні. Гэта, напэўна, вельмі важна. І гэта таксама вельмі важна для дзяржавы. Бо, напэўна, вчора усе сусветныя агенцыі аб гэтым паведамілі свет. І мы ведаем не толькі ў Беларусі, але ведаюць ва ўсіх краінах свету. Я ўжо атрымаў віншаванні з многіх краінаў свету і цешуся з гэтага, бо там таксама пазналі аб нас, аб гэтым фэсце, аб касцёле і аб нашай краіне. Вельмі важна найперш для касцёла, бо калі заўсёды так много людзей прымае ўдзел у гэтым фэсце, я спадзяюся, што гэтае прызнанне такой арганізацыі, якой з'яўляецца ЮНЕСКО, ну, дасць яшчэ новы імпульс вернікам, каб прымаць удзел у гэтым набажэнстве. Гэта таксама развіццё культу Марыі. Беларусь – гэта марыйная зямля, і ад вякоў нашыя продкі, яны маліліся да Божай Маці, і тым больш у гэтым месцы, дзе Марыя аб'явілася, дзе такая вялікая гісторыя малітвы да Марыі, дзе, калі нават у часы ганенняў гэты касцёл не быў закрыты, і людзі таксама прыязджалі на простых фурманках, можа, на роварах прыязджалі, ішлі пешку. Сёння таксама і на роварах едуць, і, можа, хтосьці і на брычках едзе, але больш едуць машынамі, сёння больш ужо арганізавана, больш цывілізавана. Аднак менавіта гэтая вера ў дапамогу Марыі, як нашай духоўнай маці, памагала людзям. І тады прыйсці на гэты фэст і выпрасіць гэтую доўгачаканую свабоду веравызнання. Таму трэба дзякаваць Богу, дзякаваць Божай Маці за такое прызнанне. Экселенцыя, сёння з раніцы, разважаючы менавіта пра спадчыну на радыё Марыя, мелі магчымасць размаўляць з рознымі людзьмі, якія тэлефанавалі да нас у студыю. І вось адзін з нашых радыёслухачоў, кажучы пра спадчыну, кажучы менавіта пра гэту нематэрыяльную спадчыну, распавёў аб тым, як ён нейкім чынам вяртаўся з Масквы ў Барысаў, мне здаецца, і казаў, што па дарозе вось у 70-е гады не сустрэў ні адной святыні. Усе яны былі збураны.
Але, нягледзячы на гэта, ён сказаў, што спадчына захавалася, спадчына веры, якую пераказалі нам. І вось менавіта хацеў бы задаць такое пытанне. Як вам здаецца, ці тое, што Буцлаўскі фэст, менавіта спадчына наша, была ўнесена ў спадчыну усяго чалавецтва, нейкім чынам паспрывае таксама адраджэнне нашай веры ў свеце? No, najpierw про спадчыну, што спадчына нашай веры была захаваная. Мне ўспомніўся повед аднаго святара, калі я яшчэ служыў у Літве, вікарным простым, калі пасля таго, як прыйшла трохи адвеліга, трохи лягчэй стала, калі пачалі выпускаць людзей з лагераў Сібірі, там, з Казахстану, з іншых месцаў, ну, яны ехалі цягніком. І wiadomo, jak ten człowiek kasza, nie w odnej świątyni nic nie było. Ale potem ktoś ze starszych ludzi skazał, все становимся у ciągniku na koleniach, bo my podjeżdżamy do Krasnego i my ubачим na горі kościół. Naprawdę, jedąc ciągnikom, ten kościół baczny. Ludzie zachowali wierę. Dla nich ważne było ubaczyć ten kościół jak miejsce spotkania człowieka z Bogiem. Oni może dziesięciolećmi nie baczyli kościoła, byli poza kościołem, ale молили się, zachowali wierę. To spadczyna. Tak samo to kulturna spadczyna, niematerialna spadczyna, przyznana сегодня ЮНЕСКО jak Буцлаўскі фест. Ja спадзяюся i upewniony w tym, że on będzie tak samo sprzyjać i nowemu odrodzeniu wiery. Następny pasterski god u katolickim kościele w Białorusi to семья jak znak radości i nadziei dla młodzi. Synod biskupów był przyświęcony młodzi. Był przyświęcony rozpoznaniu poklикania młodzi i wiery młodzi. I tam my zobaczymy, сколько młodzi przychodzi na ten fest. Тому, ну, сподіваюся, się, że młodzi jaka dobra wiedza, oni już się przeczytali u swoich smartfonach, w internecie, oni już przeczytali o tym feście. No i będą iść, nawet sam fakt, no kudy idziemy? Idziemy to miejsce, jakie przyznana Światową Organizacją UNESCO niematerialnej spадщиной, унесено в Всесветную книгу, эту кладезь, скажем, этой нематериальной спадщины, Всесветную кладезь. Это вельми важно. Ну идем, bo тут будет некий артист такий важный выступать, пойдем в театр, пойдем на концерт, бо там будет важный артист спевать. Ну, это притягивает самого себе. Это так само, это будет притягивать. Я меркую, что повинна быть сделана так само шильда специальная на базилице у Буцлаве, где будет написано, что такого дня ЮНЕСКО признала нематериальной спадщиной Буцлаўскі фест. Это все становится таким новым импульсом для умацавання веры, адраджэння яе. Дзякуй шчыра. Мы говорим о том, что спадчына – это не только то, что мы отрымали от наших продков. Спадчына – это так само то, чем мы живем и что мы повинны узбагачать и пераказать. Ці можна падзяліцца вось некімі планамі такімі узбагачэння і пераказу гэтай спадчыны нашай веры ў Буцлаве, напрыклад? Ну, спадчына – это фундамент. Это падмурак, на які мы будуем. Без добрага падмурку мы не збудуем моцнага дому, бо ён разваліцца. Сёння, калі ідзем па нашых гарадах, бачым новыя будоўлі і бачым, што там сцяна треснула, там яшчэ штосьці не так, ці тут пішуць, што дзесьці дом заваліўся, чым фундамент. Нема падмурку, нема фундамента. Трэба даражыць гэтай спадчынай і дзякаваць Богу, што мы яе маем. Але лацінскае паслоўе кажа, qui non progredi regredi, той, хто не ідзе наперад, хто не развіваецца, ён адступае назад. Іншае амерыканскае паслоўе кажа, калі ты хочаш застацца на сваім месцы, это значыць, можа займаць тую пазіцыю ў грамадстве, ў працы, якую ты сёння займаеш, ты павінен бегчы. Ну, приходят новые выклики, треба отказывать на их. А коли хочешь занять вышэйшае место, треба бегчы вельмі хутка.
Вот, мы таксама павінны бегчы вельмі хутка, бо выклікаў вельмі многа, і ну, у нас уже так паволі трохі распачынае развівацца гэта душпастерства моладзі Фідэс, і акурат учора мы тут з кіраўнікамі гэтага Фідэс абмяркоўвалі план, душпастэрскі план для моладзі, і там таксама многа прысвечана менавіта спатканням моладзі у Буцлаве і нават рэколекцыям для моладзі у Буцлаве. Дзякую шчыра. Мы ведаем, што падморак часу ад часу належыць таксама і абараняць, і захоўваць, і забяспечваць у сувязі з тым, што небяспекі гэтага свету вельмі часта пагражаюць знішчыць. Гендерная ідэалогія, розныя іншыя справы. Ведаю таксама, што ў Беларусі гэта таксама з'яўляецца пагрозай, якая можа знішчыць альбо папсаваць нашу спадчыну. Ці можна некалькі слоў, каментары адносне абароны гэтай нашай спадчыны? Дзякуй за гэтае пытанне. Гэтае пытанне таксама вельмі моцна звязана і з рашэннем ЮНЕСКО. Ну, ЮНЕСКО нічого не кажа пра гендерныя ідэалогіі. Аднак мне вельмі здзівіла, што у афіцыйных звестках аб тым, што ЮНЕСКо прызнала Буцлаўскі фэст нематэрыяльнай каштоўнасцю, з'явілася слова гендер, што на гэтым фэсце збіраюцца католікі, не толькі католікі, збіраюцца вернікі іншых веравызнанняў, гэта ўся праўда. Ну і таксама без розніцы, без гендернай розніцы. А пры чым тут гэта? І дзякую для Католік Бай, які перадрукаваў тэкст, які асведчанне, якое дало ЮНЕСКО. Там няма слова гендер. Там гэтага слова няма. Але мы бачым, што у нас творыцца. Ну, Беларусь не знаходзіцца ў Еўрасаюзе, аднак, гледзячы на апошнія падзеі, на апошнія тэндэнцыі, гэтыя, можа, такія амаральныя прыклады яна бярэ адтуль. Ну, ведаем, што быў праект такіх, скажем, этычных нормаў для працаўнікоў службы здароўя падрыхтаваны, які забараняў працаўнікам службы здароўя насіць знакі рэлігійнай прыналежнасці. Ну, гэта дыскрымінацыя па рэлігійнаму прызнаку. Дзякуй Богу, удалося пратэсты каталіцкага касцёла, праваслаўнай цэрквы, іншых людзей прывялі да таго, што ўплывалі так моцна на тое, што закон гэты не прайшоў, змяняюць яго. Цяпер бачым аб хатнім насіллі. Касцёл супраць хатнага насілля. Праект быў падрыхтаваны міністэрствам унутраных спраў. Я пісаў адкрытае пісьмо да прэзідэнта, я пісаў таксама пісьмо ў міністэрства. Адказы былі вельмі добрыя, такія, скажам, дзякуем, што вы клапоціцеся пра маральны стан нашага грамадства, але гэта паўсюль так ёсць, паўсюль так. Што значыць паўсюль так ёсць? Як усе робяць аборты, то павінна жанчына таксама рабіць аборт. Як усе разводзяцца, ці многі разводзяцца, таксама павінны разводзіцца, ці іншыя ўсе п'юць, ці наркотыкі прымаюць, таксама павінны прымаць гэтыя наркотыкі. Трэба штосьці паглядзець, вось. І там у гэтым законе таксама фігуруе гэта ідэя гендер. Адкуль? Пры чым яна там? З якога боку? Цяпер 14-15 лістапада ў Мінску адбылася вельмі вялікая канферэнцыя, форум, 6-й форум «Святасць мацярынства». Там былі прадстаўнікі каталіцкага касцёла, праваслаўнай цэрквы, іншых веравызнанняў, многа было замежных гасцей. І як каталікі, так і праваслаўныя адзіным фронтам выступілі супраць гендернай ідэалогіі. Адзіным фронтам. Але мне здзівіла тое, што вышэйшыя прадстаўнікі нашай улады гаварылі аб тым, што трэба праводзіць палітыку гендер для такога нармальнага развіцця, гарманічнага развіцця грамадства трэба праводзіць палітыку гендер. Нават аб'явілі, што ў студзені будзе спецыяльная канферэнцыя на гэту тэму.
Ну, для мяне гэта вельмі цяжка зразумець. Мне выдаецца, што і прэзідэнт сказаў сваё вельмі важкае слово адносна гэтага закона аб хатнім насіллі, што гэта не пройдзе. Гэтая ідэалогія, увядзенне ідэалогіі гендеру у наша жыццё, у наша грамадства. Аднак ёсць сілы, якія просто хочуць, як гаворыцца, за вушы цягнуць гэтую ідэалогію сюды. Гэта тыя выклікі, з якімі мы спатыкаемся, і вельмі часта задаюць пытанне, што касцёл умешваецца ў палітыку. Мы не умешваемся ў палітыку зусім. Касцёл і палітыка гэта зусім іншыя сферы. Аднак касцёл мае права ацэньваць з маральнага погляду, ацэньваць дзеянні улады. І добра, што пакуль што ўдалося можа затрымаць гэтыя негатыўныя тэндэнцыі, але як будзе заўтра, я не ведаю, бо бачна, што гэтыя сілы вельмі моцныя, яны моцна маюць такую тэндэнцыю, каб прасоўваць гэтыя ідэі, якія спрэчныя з маральным правам. Дзякуй шчыра вам за гэтыя словы і маем надзею, што наша спадчына будзе захавана. І мала таго, што захавана, што яна таксама паўплывае на тыя вартасці, якія мае ўсё чалавецтва, а не толькі мы. Пахвалёны Ісус Христос. Навекі вечна. Дзякуй.